Як толькі на вуліцы становіцца цёпла, з-за хмар паказваецца сонца, многія імкнуцца праводзіць свой вольны час на прыродзе. Але варта памятаць, што такі адпачынак можа ўтойваць небяспеку, укусы кляшчоў, якія часта пераносяць цяжкія захворванні. Пра тое, як засцерагчы сябе ад укуса і што рабіць, калі вы ўсё ж такі сталі яго ахвярай, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. У гэтым годзе ў раёне да медыкаў з укусамі кляшчоў звярнулася ўжо 10 чалавек, палова з якіх дзеці, і колькасць ахвяр павялічваецца. Адразу кляшча на целе атрымліваецца заўважыць не заўсёды. Насякомае маленькае, ды і укус яго практычна неадчувальны. Чаще всего клещей можно встретить в лесах, на лужайках, полях. В последнее время очень часто клещи появляются на территории городских парков, на территории огородов. Кляшчы выбіраюць на чалавечым целе месцы з тонкай скурай. І перш чым адправіцца на прыроду, трэба абараніць сябе ад іх укусаў. Самая практичная одежда для этого будут штаны из гладких материалов, которые рекомендуется заправлять в носки. При выборе обуви лучше отдавать предпочтение резиновым сапогам. Также на голову следует одевать головной убор, при этом волосы следует прятать под него. Также при выходе на природу следует использовать противоклещевые репелленты для обработки открытых участков кожи и одежды. Вярнуўшыся з прагулкі на прыродзе, уважліва гледзьце сябе, і калі выявілі кляшча, то звяртайцеся па медыцынскую дапамогу. Калі ж гэта зрабіць немагчыма, то можна выцягнуць насякомае самастойна пры дапамозе ніткі або пінцэта. После удаления клеща необходимо обратиться в поликлинику по месту жительства к врачу-инфекционисту, либо к врачу-терапевту, либо к врачу-педиатру. Он назначит профилактическое лечение, организует медицинский контроль. Лабараторнае даследаванне кляшча праводзіцца па жаданні чалавека, але з гэтага года ў шклове яны не ажыццяўляецца. Даследаваць кляшча можна ў Магілёўскім абласным цэнтры гігіены і эпідэміялогіі за 52 000 рублёў. Не забывайце і пра сваіх хатніх жывёл, для якіх укус кляшча можа стаць смяротным. І пасля кожнага наведвання вуліцы аглядайце іх. Будзьце уважлівымі, асцярожнымі, і тады прагулка на прыродзе прынясе вам толькі прыемныя эмоцыі.